Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы абмеркаванне з палітычным аглядальнікам, аналітыкам Юрыем Дракахрустам. Добрый дзень, спадар Юры. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, шаноўныя гледачы Еўрарадыё. Спадар Юрый, я хацеў бы пачаць нашу з вами размову з аналізу беларуска-украінскіх узаемаадносінаў, таму што здавалася б, вось той пэўны пік нейкага такого накалу, які быў пасля так званага ультыматума Зяленскага, абстрэлаў двух аўтобусаў, там іншых выказванняў Сырскага, Мадзяра, ну нібыта пайшоў на спад. Там выключылі гэтыя рэтрансляторы, хто іх выключыў па выніку, ну как бы пытанне такое яшчэ без канкрэтнага адказу, але ну здавалася, калі не пайшло на спад гэтае такое напружанне, то прынамсі выйшла на нейкае плато. І вось 10 ліпеня спікер дзяржаўнай памежнай службы Украіны Андрэй Демченко раптоўна заяўляе, што украінская выведка, я цытую, фіксуе развіццё вайсковай інфраструктуры у памежных раёнах Беларусі. Пры гэтым, паводле яго словаў, Расія працягвае аказваць ціск на Беларусь, каб схіліць яе да больш актыўнага удзелу ў вайне супраць Украіны. То бок атрымліваецца, вяртаемся ізноў на гэтыя колы падвышэння эскалацыі ці не? Вот як вы ўспрымаеце гэтую сітуацыю, гэты ўзровень адносінаў на сёння? Ну, хутчэй не, чым так. Таму што былі заявы і Буданова, кіраўніка адміністрацыі Зеленскага, і самога Зеленскага, ну, скажем так, больш мягкія, больш памяркоўныя. Сапраўды быў выстаўлены ультыматум з пагрозамі. Ультыматум быў задаволены да сканчэння яго тэрміну. І пасля гэтага маглі падзеі развівацца паводле формулы «апетыт прыходзіць падчас ежы», што ага, мы гэтага дамагліся, так уже можам і большага, уже можам запатрабаваць, каб не пастаўлялі, умоўна кажучы, там паліва, і таксама ультыматыўна. Магло так быць, так маглі падзеі, але яны развіваліся інакш. Фактычна і Буданов, і Зеленскі сказаў, што ну, от, як бы, беларускі бок выканаў нашае самае пільнае патрабаванне, ну і як бы і добра. Добра, што там чуюць, добра, што як бы, нас успрымаюць. Да гэтага можна дадаць і расповеды Лукашэнкі, ну, невядома, праўдзівыя, непраўдзівыя, але што да яго прыязджалі эмісары ад Зеленскага, што ён з імі размаўляў. Вось, так што камунікацыя пэўная ёсць, і таму, прынамсі, там вырашылі, ну, я так разумею, прыпыніць вот этот вот, как бы, скажем так, дипломатичный, политичный, нават военный ціск. Это не значит, что он завтра, послезавтра, праз некалькі месяцаў ізноў не абвастрыцца, не будзе прад'яўлены, скажем, нейкі іншы ультыматум, але пакуль украінцы взялі, скажем так, некую паузу. Чаму яны это зрабілі? Тут можна як бы гадаць ці нават спекуляваць. Магчыма, просто прикинули, як бы, што ўжо далей ісці, это рызыкоўна для іх саміх, это ім невыгадна. Вось, магчыма, мы этого не ведаем, якія там за кулісамі веліся перамовы каго з кім. І як бы зроблены этот выкананне гэтага ультыматуму. А я не выключаю, што там маглі сваё слово сказаць кулуарна і еўрапейцы, і амерыканцы, і кітайцы. Ну і, магчыма, паслухаўшы іх всех, на Банкавай в Киеве вырашылі, што адзін раз атрымалася, дзякаваць Богу, мы пераможцы, Лукашенко як бы там пайшоў насустрач. Ну, здал назад, да? Да, зробім паузу. Вот. Я думаю, што, ну, прынамсі, вот пакуль, і тое, што вот я бачыў каментары калег,
ну збольшага яны вот такія. То бок, умоўна кажучы, бліжэйшым часам новых ультыматумаў не варта чакаць, і гэтыя выказванні прадстаўніка памежнага камітэта, ну гэта так, как бы, можа быть, просто рэальная, как бы, ацэнка ці апісанне сітуацыі на мяжы, но не больш за тое. Ну так, ну ведаеце, справа ў тым, што вось этот каментар, чаго там няма. Там няма сцвярджэнняў, што Расія стварае на мяжы з Украінай в Беларусі ударны кулак, што туда заводят десяткі тысяч солдат. Ці там, я не ведаю, рой дронаў, армію дронаў. Такога не гаворыцца. Гаворыцца, да, што-то там будуюць, што-то там умацоўваюць, но это не гаворыцца, што гэта вот такая пільная пагроза, што вот заўтра з гэтага штосьці выльецца. Так не гаворыцца. Гаворыцца, да, яны там умацоўваюць, Расія падштурхоўвае, ну, можа і падштурхоўвае. Хаця я, здаецца, і вот в вашым эфире казаў, што калі б расейцы так уже дико хацелі, вот ім картела, вот нам трэба уцягнуць Беларусь в вайну. Так калі быў ультыматум Пуціна, ультыматум Зеленскага, Путин мог сядзець, піць каву і просто забараніць Лукашенко адключаць гэтыя рэтрансляторы. І чакаць, а што будзе Зеленскі рабіць? Ці ён скажа, што з ультыматумам он пагарачыўся, ці наносіць удары. Ну, наносіць удары, так вот была бы выдатнейшая подстава для Путина ўцягнуць Беларусь. Но этого же зроблена не было. Так что я не выключаю, что планы какие-то далекосяжные у Москвы там есть, но они менавіта далекосяжные. Это не то, что вот мы зараз начинаем, открываем фронт. Ну, фронт, можа быць, сапраўды не адкрываюцца, але з тэрыторыі Беларусі працягваюцца розныя гібридныя такія атакі у бок краінаў Еўрасаюза. Не спыняюцца атакі мігрантамі на Латвію, прычым найбольш, чым вот з усімі астатнімі краінамі, Літва і Польша, менавіта туды чамусьці ідуць. Дайшло до таго, што Літва сваіх памежнікаў накіроўвае ў дапамогу латвійскім калегам. Зараз абмяркоўваецца ўвогуле магчымасць увядзення нейкага абмежаванага, але ўсё ж таки кантроля на мяжы Літвы і Латвіі. За гэтыя выходныя было больш, чым звычайна, таксама спроб пераходу мяжы з Польскай у Польшчу з тэрыторыі Беларусі. То бок гэта сведчанне таго, што ўсё адно нейкія такія спробы, ну, трымаць захад у тонусе, яны з тэрыторыі Беларусі працягваюцца. І чые гэтыя спробы? Так, сапраўды, як бы справа ў тым, што такія спробы прымаюцца і незалежна ад Беларусі, там у Нямецчыне былі нейкія інцыдэнты, і кібервайна працягваецца, взламыванне розных як бы сервераў і атакі на іх таксама. Таксама вот палёты каких-то дзіўных дронаў, незразумела што, адкуль, куды, чаму яны туды-сюды залетаюць. Так што так, вы маеце рацыю, як бы трымаюць тонусе. Я думаю, што вот калі размова ідзе вот пра такія как бы вот там, скажем, кібератакі, это хутчэй за ўсё, конечно, расейцы. А вот что тычыцца, скажем, міграцыйных потокаў, тут не выключена і роля Лукашэнкі, што это, скажем так, беларуская некая ініцыятыва. Таму што, ну, даўно як бы і па адчуваннях было вядома, і вот калі вы бачылі у меня ў свой час, я нават такую матэматычную аналітыку рабіў, аналіз сувязі санкцыяў, новых пакетаў санкцыяў і абвастрэння крызісу. Там просто прямая сувязь паміж імі была. І не выключана, што і зараз мы бачым вот такую, так бы мовіць, мадэрацыю, тонкую наладку. З Польшай адносіны нібыто как-то паляпшаюцца, адкрылі пераход,
беларускі бок аддаў пачобута. Палякі не адкінулі прапанову дзярждэпартамента наконт адкрыцця транзіту для калія. Гледзячы па ўсім, нейкія перамовы ідуць на розных узроўнях, прынамсі на ўзроўні спецслужбаў. У Літве памяняўся урад. Калі браць папярэднія заявы новага прэм'ера, они такія, ну, скажем, больш лагодныя, больш памяркоўныя адносна Беларусі. Крокаў яшчэ пакуль не зроблена, но они не выключенные. Скажем, вот этот кризис с фурами, он так само как-то вот вырашался, в тым ліку і, дарэчы, пры мадэрацыі Злучаных Штатаў, як і вызваленне пачобута. І таму, як бы, прапарцыйна вот этим всім фактам, момантам, ну, адпаведна, і як бы ціск міграцыйны ціск на межы Польши і Літвы зменшыўся. При тым, што звычайна лета, асабліва такое гарачае лета, это вот просто по таких трендах, як бы, самы быў пік мінулыя гады. А для адносна гэтых двух краінаў не надта. Вось. Але паколькі, ну, гэтых мігрантаў уже кудысьці пхаць трэба, ну, з пункту гледжання логікі афіцыйнага Менску, Польшу как бы не зусім варта, в Литву не зусім, мы з імі налаживаем. Ну вот давайте в Латвию пхнем, ну вот и пхают. Вось. Так что вот да, это протягивается гибридная такая война, гибридный ціск, але гибридный. Это не обовязково пролег, так бы мовіць, уварвання и Великой войны. Ну, сапраўды спадзяемся. І як вы лічыце, вось гэты адкладзены, троху так сцішаны перамоўны трэк з Вашынгтонам, наколькі вот вся гэтая сітуацыя на яго ўплывае? Ці бачыце вы нейкія знакі, прыкметы таго, што набліжаецца чарговы раунд гэтых перамоваў? Не, справа в тым, што перамовы, я меркую, ідуць весь час. Прынамсі, я думаю, што Джон Кол, прадстаўнік ЗША па Беларусі, і адпаведна спадар Рыбакоў, прадстаўнік Беларусі у ААН, так бы мовіць, галоўны перамоўшчык, ну, адзін з галоўных перамоўшчыкаў, яны сустракаюцца рэгулярна, і я думаю, што там все адбываецца. Вось. Акрамя таго, ну вот было віншаванне Трампа Лукашенку з афіцыйным днём Рэспублікі 3 ліпеня. І калі вы памятаеце, там быў дадатак, што вот, я спадзяюся, што адбудзецца наша з вами сустрэча. Никто не обовязывал Трампа это додавать, вось, але это было додадено. От спадара Коула такие короткие отказы, когда ему задают питание, так, а як там перамовы идут? Он откажет, идут. Ну, цяжко сказать, отбудется это завтра, отбудется праз месяц, потому что тут много всяких, ведаеце, факторов здзейнічае. Один, дарэчы, з факторов, якія, магчыма, могут нават подштурхнуть эти перамовы и паскорить, это тое, что некалькі дзён тому, недавно, Трамп обвестил, что як бы мы вяртаемся до перамоваў, до модерации перамоваў паміж Украиной и Россией, до мирного процессу. Ну, а мы памятаем, в минулым годзе частка этого мирного процессу была коммуникация праз Лукашенко с Путиным. Ну, магчыма, і зараз эта тэма можа як бы ўсплыць, магчыма, она уже ўсплыла, магчыма, таксама нейкая камунікацыя праз яго адбываецца. Так что, хутчэй так, чым не. Ну, вы памятаеце, вот пару месяцев, здаецца, тому уже мы чули галасы, не, все закрылось, скончилось, больше уже Трамп забыл про Беларусь, где-то на Беларусь на мапе, там, Коул забыл, никто ничего не забыл. Іншая справа, что, ну да, як бы интенсивность некалькі зменшилася. Вот это вызволение под 3 ліпеня некалькіх десяткаў палітвязняў, это як бы асобны трэк. Так рабілася і пазалетась, і, ну, так, час ад часу рабілася. Это як бы не звязана наўпрост з перамовамі. Але я не выключаю, што
умоўна кажучы, заўтра, ці праз некалькі тыдняў, ці праз месяц, ці праз пару месяцаў. Ну і зноў Коул прыедзе, сустрэнецца з Лукашэнкам, пра штосьці они, так бы мовіць, дамовяцца і вызваляць яшчэ партыю людзей. Але наўрад ці не выглядае, што вот прыедзе Коул і там, вот я паглядзеў на сённяшні дзень 853 палітвязня. Вот 853 вызваляць наўрад ці. Хутчэй за ўсё так, можа калі вызваліцца і можа, як мне тут намекаюць, вызваліцца вельмі вялікая група людзей, гэта ўсё адно наўрад ці будуць усе, але што самае галоўнае, гэта не будзе аўтаматычна азначаць як дадатак да ўсяго гэтага яшчэ і спыненне рэпрэсій. Не будзе, на жаль, не будзе. На жаль, не будзе. Мы не ведаем, як ідуць гэтыя перамовы, мы не ведаем, наколькі амерыканцы ціснуць, чтобы это было так, чтобы рэпрэсіі спыніліся. Мы не ведаем, наколькі это трэба Трампу. Вось. Але у нас ёсць пэўны такі маленечкі прэцэдэнцік. Это то, что белорусские влады вот в апошнім вызвалении не стали всех выпроваживать. Некалькі, здаецца, там человек, некалькі десятков человек покинули Беларусь. И это была просьба Злучаных Штатов. То есть на что-то американцы уплывать могут, вот, что-то выгандлёўваць, что-то наконт чагосьці і ціснуць, может быть. Але это вот так. Это такі вязкі гандаль, і спадзявацца, что это будзе як капитуляция. Все, Лукашенко здаўся, всех вызвали, спыніў рэпрэсіі. На жаль. На жаль, это так не працуе. Ну так, дарэчы, ці можна ўспрымаць вось гэтыя словы апошнія ў гэтым лісце Трампа Лукашэнку, на якія вы звярнулі ўвагу, намёк на тое, што Лукашэнку чакаюць на гэтым другім саміце міра? Да, я думаю, што чакаюць. Я думаю, што чакаюць, але вот як бы тут пытанне, ці паедзе. Ці паедзе ён, я думаю, што можа паўтарыцца тая сітуацыя, якая была на папярэднім саміце, што і насамрэч і хацецца яму будзе, але з Масквы скажуць не. І нават, ведаеце, не таму, што паездка да Трампа, а таму, што расейцы заўсёды, як бы у них вот такі чырвоны сцяжок, что их союзники не повинны удзельничать в любых международных структурах, где нема России. И в этом сенсе, коли, умовно кажучи, так сказать, там вот моделировать позицию Москвы, хутчэй за ўсё у них было б меньш пярэчанняў на поездку Лукашэнкі прям вот на Флориду до Трампа face-to-face. Это сустрэча асабістая. Вот Путин ездил на Аляску, вот Лукашенко во Флориду поедет, это окей. А вот некая структура, так сказать, таки привид международной организации, где Трамп галоўны, и он всем кіруе, и там вот Беларусь в шэрагу іншых, это уже, так сказать, групповуха, коллективка. А это небяспечна. І таму я думаю, што вот тут расейцы хутчэй за ўсё больш нервова будуць рэагаваць. Хаця, дарэчы, прэцэдэнт, на мой погляд, все-таки того, что не зусім уже Лукашенко вот просто марионетка, да, и это все ж таки вот то, что он принял ультиматум Зеленского. Могли расейцы сказать ему: не смей пальцем не чапай наши ретрансляторы, яны ж наши ракеты наводят, там дроны. Конечно, ведаеце, заўсёды можно сказать, это у них такі хитрый разлик, это, может быть. А может быть, Лукашенко им, так сказать, чимся голову задурил, там, то все, 5-10, вам же не трэба еще один фронт, каб открылся. Вось. Так что не ведаю. Може, и отпустят, так бы мовить. Може, он их как-то переконает, скажет, что вот это для того-то, я буду типа троянским конем вашим российским там в этой Раде мира. Придумая что-нибудь. Так что, вот, конечно, и ему больше, и ему самому хотелось, Лукашенку, как его вот прям запросили, так сказать, там, в гольф-клуб.
на Флориду. Вот. И российцы на это хутчэй бы так поставились с разумением. Вот. Але, ну, как спевал Высоцкий, я лечу туда, где принимают. Дарэчы, вось вы узгадалі про тое, што можа быць на фоне новага вітка жадання Трампа паспрыяць замірэнню Украіны і России, пачаліся ізноўкі выкарыстання того ж самага Лукашенко, можа быць. А яно не змянілася стаўленне да падыходаў, якім чынам дасягнуць гэтага нейкага пагаднення, тому что раней-то было там, ну там дух анкориджа, праз Лукашенко месседжы, вот усё гэта. А вось апошні саміт НАТО не памяняў падыходы? Не думаю. Не думаю. Так, некія змены акцэнтаў у, скажем, заявах Трампа, так яна адбываецца. Яго пазіцыя выглядае больш спрыяльнай для Украіны вот зараз. Вот на саміце она была такой. Але па-першае, як мы ведаем, памятаем ўжо, так мовіць, на практыцы кіравання Трампа, его позиция может меняться. Это пункт А. Пункт Б – это тое, что часам, тое, что он формулюе, тую позицию, якую он формулюе, это как бы один яе слой, скажем, риторичный, а по сутнасці она может быть іншай. Вось. І, ну, вот, як вы памятаеце, калі вот у красавіку мінулага года Трамп ввёў гэтыя тарифы для амаль краін всего свету. И многие эксперты, значит, стали обмерковывать, а вот как, что это будет с экономикой, коли эти тарифы будут дейничать там годами. А потом высветлилось, что Трамп их на годы не збираўся вяртаць, уводить. Трамп их ввёў, и это был як сродак ціску на партнеров. А что вы пропонуете, хлопцы? И давайте мы с вами погандлюемся. Вот я не выключаю, что вот эти вот его, так сказать, вагания относно войны, его, так сказать, змены, тонкие позиции относно там Киева и Москвы, это так само некая такая вот складаная гульня, а не так, что все, Трамп, значит, присягнул Киеву и зараз будет подтрымліваць его любой ценой. Одразу могу сказать, не будет. Вот это так ладно, не будзе. Он заўсёды будзе улічваць балансы, розныя варыянты, глядзець за дынамікай сітуацыі. Вот. И тому, як бы, вот так вот он будзе только свайму уяўленню пра Америку. Больш нікому. Спадарю, тут мне ўжо каторы эфір і нават каторы дзень чамусьці пад рознымі нікнеймамі пішуць адно і тое ж пытанне. Не ведаю, там ці гэта адзін чалавек, якога это вельмі хвалюе, але з нейкай нагоды ён чамусьці мяняе свае нікі, але тым не менш пытанне сапраўды мае месца быць, хоць сама сітуацыя вось гэтага так, скандала, не скандала, ну нейкага такого непаразумення, яна была, можа, з тыдзень таму, але тым не менш, памятаеце, вось гэта, калі Франак Вячорка выступіў на Белсаце, сказаўшы пра, ну, как бы, паляпшэнне нейкай сітуацыі з беларусамі ва ўкраіне, там, можа быць, там, па розных пытаннях, і гэта атрымала рэакцыю ад беларусаў з Украіны, што, маўляў, нічога тут і лепшага няма, і ўвогуле вы тут не разбіраецеся ў сітуацыю, а калі нешта і мяняеце, то цягнеце коўдру на сябе, хаця не маеце да гэтага ніякага адносінаў і гэтак далей. Пытанне, яно троху таксама мяняецца, вар'іруецца у пабудове сказаў, але сэнс захоўваецца адно і тое ж, пра якое я кажу. Спадар Юрый, апошнім часам відавочны розны погляд на сітуацыю паміж беларускімі палітыкамі у ЕС і супольнасцю ваеннай і валанцёрскай у самой Украіне. Ці ёсць тут рызыкі крызісу даверу? Як гэты унутраны раскол можа паўплываць на тое, каго Кіеў будзе лічыць рэальным голасам беларусаў у будучыні? Вось такое пытанне ў розных варыяцыях, але неаднаразова мне было зададзена. Я рашыў вас ім памучаць гэтым пытаннем.
Ну, ведаеце, я не такі ўжо вялікі спецыяліст, прынамсі па настроях беларускай дыяспары ва ўкраіне. Вось. Але я памятаю, я прыгадваю, што адносіны этой дыяспары з, ну, прынамсі, офісам Ціхановскай, народным антыкрызісным управленнем былі няпростыя. Як вы памятаеце, калі Валера Сахарчыка прызначалі, ну, як бы міністрам абароны в аб'яднаным пераходным кабінеце, меркавалася, што, значыць, ён там будзе кіраваць палком Каліноўскага. Ну, наколькі я памятаю, з гэтым нічога не атрымалася. Там былі даволі складаныя адносіны, і, наколькі я разумею, яны і застаюцца складанымі. І тое, што вот потым эту пасаду заняў Вадзім Кабанчук, ну, таксама вот няма таго, чтобы вот полк Каліноўскага, значыць, ізноў жа вот так стаяў перед Ціхановскай. Там у людзей свае ўяўленні, сваё бачанне, они знаходзяцца ў зусім іншым кантэксце, они фактычна салдаты украінскай арміі. Вот, што ўплывае на іх, так сказаць, выбары, на іх рашэнні, на іх бачанне сітуацыі. Вось. Што тычыцца вот этих вот як бы папрокаў, што там офіс мало што робіць, мне складана, я яшчэ раз кажу, тут вырашаць, таму што, ведаеце, сітуацыя такая. Ну, офіс, ізноў жа, загадваць, умоўна кажучы, там банкавай, міністэрства абароны, сістэме украінскай, ну, как бы візавай сістэме, ну, не можа. Яны могуць прасіць, яны могуць раіць, яны могуць размаўляць, узнімаць пытанні, вот все, што яны могуць. Все, што они могуць. І таму, як бы, калі прымаецца некае рашэнне, можна сказаць, вот пра яго, умоўна кажучы, там прасіла Ціхановская, умоўна кажучы. А нехта можа сказаць, да пры чым тут Ціхановская, ее ніхто не слухаў, прынялі рашэнне пад уплывам сваіх уласных меркаванняў ці там нейкіх дыаспаральных арганізацый. І ўрэшце рэшт, вот мы з вами як можам як бы узважыць, наколькі там слова Ціхановскай было вырашальным? Не ведаю. Зразумела, што беларускія ўлады вырашаюць, украінскія ўлады прымаюць рашэнне самі. Вот. Они могуць кого-то слухаць, могуць кого-то не слухаць. Што тычыцца, як вы кажаце, там прадстаўніцтва, ну, мне здаецца, што ўсё ж такі візіт Ціхановскай доўгачаканы, якое яна доўга чакала, вось, ну, ён ужо пэўныя прыярытэты расставіў. Калі вы памятаеце, ідэя, а давайте мы ў якасці як бы беларускага рэпрэзентанта, вот, рэпрэзентанта, ну, окей, дэмакратычнай Беларусі, значит, выберем полк Каліноўскага, ну, ім так гады, я бы сказаў, 3 ці 4. Амаль пасля его стварэння. Вось. Але як бы тады это не вельмі як бы эта ідэя, нават тады, калі полк был, так сказаць, больш, можа быць, уплывовы і значны, нават тады, да, і калі адносна Ціхановскай велась пазіцыя, так бы мовіць, изоляцыі, пэўнай изоляцыі, дыстанцавання ад яе, вот, нават тады вот эта ідэя, а давайте мы зробім як бы прадстаўніком Беларусі полк Каліноўскага, як свой час прыгадваецца, как Сталин казаў Крупскай, што мы ж можам знайсці іншую ўдаву Владимира Ильича. Ну вот, як бы, вот эта ідэя знайсці новую Ціхановскую в асобе полка Каліноўскага, она не прайшла. По сваіх, відаць, украінскіх там разліках, чаму яны на это не пайшлі. А цяпер, ну, калі вот прымаецца Ціхановская, калі Зеленскі жартуе, вот Лукашенко прапанаваў сустрэчу з прэзідэнтам Беларусі мне, а я вот сустракаюся з Ціхановскай. Ха-ха. Вось, ну,
зразумелы вельмі как бы сігнал, в тым ліку і, дарэчы, зразумелы сігнал украінскай, скажем так, бюракратыі. Вось. І таму зразумела, все можа мяняцца, зразумела, можа заўтра, так бы мовіць, Ціхановскую уже больше не запросяць. Но пакуль, мне здаецца, шансы на некае іншае палітычнае, альтэрнатыўнае палітычнае прадстаўніцтва Беларусі, дэмакратычнай Беларусі ва Ўкраіне, ну, они зараз мізэрныя. Самыя маленькія, можа быць, з 21 году. Але ізноў жа паўтару, а заўтра можа как-то расклад змяніцца. Хаця это мало імаверна з тае прычыны, што, ну, ізноў жа, можа, у меня недакладная інфармацыя, но як бы з палком, я так разумею, там адбываюцца, вот я б так акуратна сказаў, складаныя працэсы. Ну так, да. Дарэчы, і Ігор Тышкевіч выказваўся за тое, што ў прынцыпе Кіеву, можа быць, варта было не рабіць стаўку на тыя беларускія інстытуцыі, дымсілы, там офіс, не офіс, Ціхановская, там не Ціхановская, але якія знаходзяцца дзесьці за межамі Ўкраіны, а будаваць свой, ну, беларускі цэнтр сілы ва Ўкраіне, у Кіеве, там не ў Кіеве, але з тых беларусаў і дыаспары, і добраахвотнікаў, якія знаходзяцца ва Ўкраіне. І как бы вот свой такі мець цэнтр сілы беларускага ўплыву і з ім как бы весці кантакты налажваць. Можа быць, мела б сэнс, не мела б сэнс, ці вот як вам бачыцца это? Ну, ведаеце, я думаю, што эта ідэя як бы даўняя, і, магчыма, не толькі Ігор. Я яшчэ раз кажу, я выдатна памятаю гэтыя размовы, здаецца, іх і нейкія дэпутаты на это намекалі, здаецца, старшыня камісіі па у міжнародных справах Верховнай Рады казаў, што ну так вось у нас ёсць, так мы мовіць, тут іншыя прадстаўнікі, которые не вілялі і не казалі пра мудрага Пуціна, которые со зброяй в руках за Украіну воевали. Вось. Но я кажу, тады это не спраўдзілася. Вот такой проект быў, он абмяркоўваўся, відаць, но па тых ці іншых прычынах ад яго адмовіліся. А я думаю, одна з прычын, што для украінскіх уладаў, для украінскіх экспертаў, ну, абсалютна невідавочны уплыў палітычны палка в Беларусь, внутри Беларусі. Магчыма, в Украіне сярод дыаспары беларускай он уплывовы, а в Беларусі не факт. І асабліва, ну, прынамсі, это адзін з момантаў, это его статус. А па сутнасці это статус злучэння узброеных сілаў Украіны. Это не нейкія беларускія партызаны, якія ваююць на баку. Яны вбудаваныя в украінскую военную вертыкаль. Яны падпарадкоўваюцца, здаецца, ГУРу, разведнаму управленню Міністэрства обороны. И в этом сенсе, ну, вот, як бы, войсковое злучение украинской армии, представляя, скажем, демократичную Беларусь и всю Беларусь, ну, знаете, это такое. Это такое в очах, умовно кажучи, белорусского народа, але в очах, умовно кажучи, там, Брюсселя, Варшавы, Берлина, ну, это как-то вот так учить... Дзіўна, я бы сказал, аккуратно. То есть, вот там, я кажу, Брюсселю, Еўразвязу кажут, вот представники Беларуси. А кто они? А они солдаты Збройных сил Украины, да? Ну, цікавыя представники. Это при тым, что, ну, Еўразвяз сустракаецца, прымае, менавіта як прадстаўнікоў там, дэмакратычнай Беларусі, но все ж таки офис, все-таки кабинет. И як бы у Украины вот такой проект, ну, как бы это вельмі сумнівна. И тому я кажу, есть прецедент. Вот 23, здаецца, 24 год, калі в Верховной Раде шли размовы, а давайте мы зробім ставку на полк Каліновскую, ну не зрабілі. Не зрабілі. І тому і думаю, што і наўрад ці, ну, я бы ацэньваў вельмі
не шмат шансаў на тое, што такая стаўка будзе зроблена зараз у куды больш спрыяльных для ціханаўскай умовах. Спадар Юрый, я хацеў бы яшчэ вярнуцца ўнутр Беларусі про тое, што там адбываецца, і троху можа быць незвыклы ракурс узяць, але мне цікава ваше бачанне. З аднаго боку, дзесьці вот дзень ці два таму запусцілі у прапаганду лукашэнкаўскую такі ролик с, як это жартуе тэлеграм-канал Савецкая Беларусія, прэзідэнцкім гісторыкам Марзулюком, які расказаў про тое, што вот беларусы-то гэта сапраўдныя славяне, а вот это все там русские, там и все остальные, ну это вот как-то так. Потом пошло от белорусов, которые сапраўдныя и вот першапачатковые, как бы так расправляются плечи и думаешь, ну вот как-то зразумели там где-то вот праз прэзідэнцкага гісторыка, может быть, что трэба ставку рабіць на нацыянальную свядомасць беларусаў на фоне ўсіх тых пагроз, якія ёсць з розных бакоў, у тым ліку і суверэнітэту і незалежнасці Беларусі. А потым я гляжу, і цягам некалькіх дзён буквально інфармацыя прыходзіць, закрыліся вот такія этнаці нацыянальныя крамы с нацыянальнай вопраткай Гонар, Рагна, ЛСТР. И так думаешь, ну, одна б закрылася, ну ладно, там проблемы с бизнесом, финансами, все бывает, але 3 вот буквально тягом тыдня, и думаешь, может, что-то вот все-таки не то и отбывается. Як вы оцениваете ситуацию, что там вот есть, нема разумения, что все ж таки некая национальная свядомость у белорусов мусить быть на фоне тых падзеяў и пашырэння рускага мира, які отбывается, и якім яшчэ пагрозу может тому ж самому режиму Лукашенко. Ці вот что за гэтым усім стаіць? Ну, ведаеце, я думаю, что за гэтым усім стаіць барацьба. За гэтым з аднаго боку стаіць барацьба паміж рознымі групамі уладнай эліты. Адні адстойваюць адны падыходы, другія дастойваюць другія падыходы. Акрамя таго, часам эта барацьба адбываецца ў душы, ў галаве аднаго і таго ж чалавека. І прынамсі, она, я думаю, адбываецца ў галаве і ў душы Лукашэнкі. З аднаго боку, шмат што, як бы мовіць, і яго біяграфія, і нейкія ідэалагічныя выбары, і палітычныя, і там эканамічныя, шмат іншыя, схіляюць да Расіі, да Расіі, да Расіі, все, Расія выратоўвае, Расія дае грошы, Расія дапамагае, і гэтак далей. І ввогуле, это ж, мы ж браты, там, одно отечество от Бреста до Курил, там, и вот это вот все. С другого боку, есть полное усведомление того, что коли эта тенденция степ-бай-степ, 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 идет далей, нигде не спыняючись, ну тогда это натурально робится Россией. Коли один народ от Бреста до Курил, все, ну, навошта вот это, как бы, так сказать, державность Беларуси, навошта Лукашенко, як нікі, все ж таки там, кіраўнік, вот, а он заседает, Трамп ему звонит. Вот. Ну, губернатору Тамбовской губернии Трамп не телефонует. Вот. А хочется, чтобы Трамп телефоновал. И тому, як бы, вот оно вот так будет. С одного боку, с другого боку, русские тиснуть свое вот это вот бачение, скажем, такое советское, штурхая в один бок. А разумение того, что, ну, тады ўлады не будзе. Мы весь час говорим, что Лукашенко, як бы, у его галоўны імператыў – это захаванне ўлады. Но як бы растворение, полное растворение в России, просто долучение до России в выгляде там, не веду, нескольких губерний или одной губернии, это есть конец улады Лукашенко. И тому, як бы, ну вот оно так атрымліваецца. Той бок, гэты бок. И в этом сенсе вот вся найноўшая гісторыя Беларуси, все эти 30 годов, яны заполнены вот такими ваганнями. И вот такой, как бы, одной линии ее не было. Ну и боюсь, что и не будет.
Боюсь, что и не будзе. Нават ведаеце, калі на піке, ну уже зараз мы не прыгадаем, ну умоўна кажучы, калі вот дазволілі, скажем, святкаваць стагоддзя БНР, да, в 18-м годзе. Але вы памятаеце, и тады это было с кучей оговорок, с кучей тлумачений. Да не, это вот не такое БНР, а вот такое, и вот мы эти аспекты отзначаем, и вогуле мы же не сами, мы просто вот дозволили вот гэтым вот святкаваць. И я не выключаю, что тады, вот калі бы мы, скажем, отсочивали там на винную стужку, белорусские улады рабілі некие кніксаны перед Россией, а мы там, вот так сказать, там, я не ведаю, что-нибудь зрабілі прыемнае России. И да, но это дозволили, это уж как бы, ведаеце, мы ж все-таки белорусы. Вот. А с другого боку, что-нибудь ёй прыемнае зрабілі, что ну мы ж русские люди, правда, со знаком якости, ну, вот. И вот это вот такое ваганне, оно заўсёды было. И будзе доўга. Ну і на завяршэнне, спадар Юрый, пытанне ўсё ж таки, як вы лічыце, як хутка на беларускія ЭЗС перакінуцца традыцыя новая расійская боек за бензин? Ну і ўвогуле, што у сувязі з тымі праблемамі, якія зараз напаткалі расійскую і, ну, безумоўна, найперш нефтянку, але і ўсе астатнія сферы паступова закрануць Беларусь? Ну, ведаеце, могуць. І як не дзіўна, у меня такая аналогія зусім абсалютна іншай сферы. Это, памятаеце, крызіс бульбяной. Бульба знікла, бульбы няма, у Беларусі бульбы няма, што куды коціцца свет, беларус без бульбы, кепскі анекдот. І памятаеце, якое было тлумачэнне ад улады? Всё вывезлі ў Россию. Наколькі оно было адэкватным, это пытанне, але тады сапраўды былі ножніцы паміж цэнамі ў Беларусі і ў России, трымалі як бы цану на даволі нізкім узроўню, ну і атрымалі дэфіцыты. Вот. Не выключана, што зараз можа быць тое самае. Потому что в России, якая все ж таки меньш такая кіраваная, больш рынкавая, цены, я так разумею, взлетаюць да высока, а беларускія ўлады, они такие: не, все павінна по парадку, все павінна аккуратно, все не трэба дёргацца. Но вот из-за того, что не трэба дёргацца, бензин может уплыть туды, и не тому, что это улады будут хотеть, потому что так работает экономика. Товар идет туда, где цена высокая. И так может быть такой кризис. И я кажу не тому, что улады этого хочут, а тому, что они не хочут. Ну, тому что они будут дзейнічаць так, как они привыкли дзейнічаць. Трэба удержать, трэба цены регулявать. Ну, вот они их и будут регулявать. А бензин уплыве туды. Вот. Такое может быть. Магчыма, все ж таки, як бы, скажем, той же Турчин зможа как-то уговорить Лукашенко. Дарэчы, вот я поглядел сёння, урадовая постанова, знімаюць ценовые обмежевания на целый шэраг товаров. Вот. В этом смысле позиция Турчина, ну, мы памятаем, он в свой час на КЭФ ходил, на эту конференцию, которую, так бы мовить, всякие белорусские экономичные либералы ладили. И он не то, что з их, что называется, когорты, но сказать, что он такие вот замшелый, как бы, вот политэкономия социализма, но он докладно не таки. Он будет, конечно, калі Лукашенко загадае, што ж он будзе выконваць. Але калі не загадае, калі можна в чымсьці пераканаць, то он хутчэй будзе пераконваць у бок все ж таки больш рынкавых інструментаў, механізмаў. Вось. Так что я думаю, что он все-таки паспрабуе этот вот гипотетычны кризис дэмпфіраваць. Ну, а калі, умоўна кажучы, украінцы ўрежуць па НПЗ, ну, тады будзе зусім іншая рэальнасць, але пакуль выглядае, што яны этого рабіць не збіраюцца, тым больш, што па вялікім рахунку, ну, як бы вот беларускі бензин, там беларускае паліва, оно надвор'е на расійскім рынку паліва не робіць. Ну, это не то, что вот как бы там отключить белорусские предприемства и все. Вот тогда Россия докладно упадет.
Наконт упадения России, ведаете, ну вот я думаю, вы читали артикул Залужного опошний. Ну, можно сказать, что это политика, что это политичные как бы подходы, хотя он там в этом артикуле посылается на свой же артикул 23-го года, когда он кажет, что, на жаль, война пошла на позиционная война, на выснаживание, по-украински кажучи. И он вот в этом опошнем артикуле кажет, что я, конечно, витаю, что наши так здорово бьют по российских этих, значит, НПЗ и іншим, но, каже, я скептично ставлюся до того, что все это уже перемога, завтра Россия встанет на колени. Ён каже, украинский войсковец, на жаль, хутчэй нечым так. Ну что ж, дзякуй вялікім, будем сачыць за тым, як развіваюцца падзеі, і будем спадзявацца, што спадар Юры будзе прыходзіць да нас часцей у эфір. Палітычны аглядальнік, аналітык Юры Дракахруст быў з вами. Заходзьце, подписывайтеся на яго тэлеграм-канал, вяртайцеся ў тэлеграм-канал. Я зараз зайшоў, адмыслова праверыў, даўно там нічога не посцілі. Можете вось пачаць з перапоста нашага сённяшняга эфіра. Дзякуй вялікі, спадар Юры, да сустрэчы. Всяго, до побачення.